Зараз у области звыш 15 тысяч человек у чарзе на паляпшэнне жыллёвых умоў і жадаючых атрымаць участак под индивидуальную забудову. Свободных участков только звыш 3000. Потребность, желание строить индивидуальные дома достаточно высокая. Конечно, по области это неравномерно. Есть районы, где есть свободные участки и нет желающих строиться, но Брест, Баранович и Пинск и прилегающие к ним регионы, там всегда повышенный спрос на возведение индивидуального жилья. Зараз у рэгіёне распрацоўваецца дазваляльная дакументацыя і праектаванне 6 кварталаў сядзібельнай забудовы. З'явяцца яны ў Баранавічах, Пінску, Брэсцкім, Жабінкаўскім і Драгічынскіх раёнах. Адзін з іх у вёсцы Малыя Матыкалы Брэсцкага раёна. Тут плануецца размясціць 75 участкаў. Зараз завяршаецца падрыхтоўка да будаўнічых работ, пракладзены сеткі воды і газазабеспячэння, электрычнасці і ўпарадкованы грунтовыя дарогі. І калі тут толькі перспектывы, то ў Жабінцы ўжо ўвасабляецца ў жыццё цікавы праект «Дамы-конструкторы», створенные с панеляў. Преимущество данного индивидуального жилищного строительства в том, что гражданин, если в сравнении с многоквартирной застройкой, получает готовый продукт намного раньше. Если после заключения договора долевого строительства в многоквартирном доме гражданин получает свой продукт, то есть квартиру, через 7-9 месяцев, то здесь сроки строительства индивидуального жилого дома – это порядка 2-3 месяца. Гэтая зіма стане лакмусавай паперкай для амбіцыйнага праекта. Калі пройдзе выпрабаванне на энергаэфектыўнасць, у горадзе ўзвядуць яшчэ 60 дамоў у новым квартале. Падтрымаць эстафету і ў Баранавічах. Тут плануецца ўвесці квартал на 48 такіх дамоў. Адпаведныя панелі для іх вырабляюць на 2 лініях завода «Брэсжилбуда» у областном центре. Мы можем здесь производить внутренние стеновые панели, наружные стеновые панели, перекрытие. В принципе, эта линия, она многофункциональна. Ну, на данный момент она работает только на одну внутреннюю стеновую панель, так как у нас и наружные стеновые панели есть свой отдельный цех, который загружен в полном объеме. Не заўсёды пытанне толькі ў тым, дзе пабудаваць, але і як. Участак атрыманы, але ці ёсць магчымасці і сродкі для будаўніцтва. Заканадаўствам нашай краіны прадугледжана. Дом павінен быць узведзены за 3 гады. Можна атрымаць адтэрміноўку ці замарозіць будаўніцтва. Але агульны тэрмін ад атрымання участка до ўзвядзення на ёй дома не павінен превышаць 8 гадоў. І не забыць увесці ў эксплуатацыю гатовы будынак, інакш ён будзе канфіскаваны. К сожалению, мы выявили, что у нас по области более 1700 таких участков, которые не выполняют эти условия. Уже 174 участка в судебном порядке изъяты у граждан. Мы выявили более 700 домов, которые строительство завершено, люди там проживают, но дом не введен в эксплуатацию, не зарегистрирован как положено. За это тоже есть административное наказание до 10 базовых величин. Будаваць ці не, вырашаючы гэтае пытанне, варта ўзважыць усе магчымасці, каб мара мець уласнае жыццё стала рэальнасцю, а не пераўтварылася ў даўгабуд. Евгения Мороз, Тыгран Акопян, Юрий Плинда, телерадиокомпания «Брест».